Добрый вечер, сябры. У жывым эфіру Белсату аналітычная праграма «Размова». З вами вядоўца Віталь Цыганкоў. Беларуская і расійская дзяржаўная прапаганда, браты-блізняты альбо маюць свае адрозненні. Што беларуская прапаганда взяла ад расійскай, а што мае свайго? Колькі адсоткаў беларусаў чытаюць і глядзяць афіцыйныя СМІ? Пра гэта ў студыі размовы пагутарым з нашым сённяшнім госцем. Гэта медыааналітык Паўлюк Быковскі. Паўлюк, добрый вечар. Вітаю вас. Калі адразу пачаць з гэтага стратэгічнага пытання, чым падобныя і чым адрозніваюцца беларуская і расійская прапаганда, якія яны ставяць задачы перад сабой стратэгічныя і як яны іх дасягаюць, аднолькавым ці рознымі шляхамі? Насамрэч, расійская прапаганда мае вялікія рэсурсы і разгалінаваную сістэму, дзе ёсць рэсурсы дзяржаўныя, недзяржаўныя, нешта робіцца на адсорцінгу, а у Беларусі толькі дзяржаўная. І яна ў выніку мае менш варыянтаў для развіцця. Калі казаць пра супадзенні, то да 9 жніўня мінулага года ў Беларусі было вельмі шмат адрозненняў, бо Расія выглядала ворагам. А потым адбылася пэўная сінхранізацыя прапаганды, бо Расія зноў стала вялікім сябрам для афіцыйнага Мінску, а з другога боку беларускія прапагандысты пачалі выкарыстоўваць досвед экспертаў, прыёмы, якія адпрацоўвалі іх расійскія калегі. Вот скажыце, гэта адбылося, паводле жадання беларускія прапагандысты, якія сказалі «дапамажыце нам». Мы памятаем, што ў пэўны момант крытычны для беларускай улады ў жніўні нават фізічна прыехалі частка расійскіх журналістаў-прапагандыстаў на беларускае тэлебачанне дапамагаць Беларусі. І яны навязалі свае метады. Ці гэта адбылося так, што гэтыя метады ім падаліся больш прыгожымі і больш эфектыўнымі? Я думаю, што хутчэй другое, бо яны пачалі выкарыстоўваць тое, чаго не выкарыстоўвалі, але што ляжала на паверхні. Напрыклад, расійская прапаганда вельмі любіць браць быццам бы незалежных экспертаў ці прадстаўнікоў іншых краінаў, якія раптам пачынаюць або хваліць Кремль, Пуціна, або паводзіць сябе дзіўнаватым чынам і дыскрэдытуюць тую краіну, якую яны быццам бы прадстаўляюць, можа быць, нейкую радыкальную пазіцыю маюць. З гэтага досведу беларускія прапагандысты ўзялі тых самых людзей, якія хваляць рускі мір. І гэта адбылося тады, калі быў гэты дэсант расійскіх спецыялістаў у Мінск, пра які расказваў Александр Лукашенко і ад чаго адмаўлялася кіраўніца Арці. І, дарэчы, нават у стылістыцы мы убачым, як гэта ўсё змянілася, калі да 2020 года ўсё-такі беларускія нават прапагандысцкія тэлешоу адпавядалі нейкім сэнсе беларускаму характару, к спакойнаму больш, а потым яны пачалі, як расейцы, крычаць, перабіваць адзін аднаго, больш шуму. Гэта з-за таго, што была пастаўлена задача, памятаеце, казаў, здаецца, Лукашенко, што занадта былі сціплыя а цяпер павінны больш смела себя паводзіць. І смеласць з'явілася ў выглядзе азаронка. Я бы сказаў, што азарёнак – это крайні прыклад з беларускіх медыяў. Большасць перадачаў вядуць прыкладна тыя самыя людзі, што і раней, і асабліва метады іх не памяняліся. Проста іх пашырылася інструментарый, больш стала экспертаў з рускага міра, прычым не з Расіі, а з Польшчы, Украіны, з іншых краінаў, якія быццам бы выглядаюць як незалежныя. Это атрымліваецца такое спасылка на незалежнага эксперта, які лепей ведае, што адбываецца в Украіне. Ён расказвае, як там все кепска. І гэта выклікае большы давер, чым калі пра гэта расказвае беларускі прапагандыст, які знаходзіцца ў Мінску. Таму мне падаецца, што гэта ўсё ж такі запазычанне таго, што было прыймальна. Іншае пытанне, што расійская прапаганда можа сабе дазволіць аплаціць паездку эксперта ў Маскву, прысутнасць на шоу каштуе грошаў і гэтак далей. А тут хутчэй карыстаюцца тымі, хто гатовы за бясплатна, задарма па скайпу ці зуму падключацца да беларускіх тэлеканалаў. Я калісьці пісаў тэкст пра расійскую прапаганду і в такім філасофскім сэнсе вызначыў яе як ладно, мы не прэтэндуем, што мы такія добрыя, што у нас все добра, але паўсюль все кепска. Паўсюль карупцыя, паўсюль падманваюць, паўсюль палітыкі не шчырыя, падманваюць свой народ. І гэта такое ўраўніванне, маўляў, і не спрабуйце змяніць жыццё, паколькі што там добрага на тым захадзе, на самой справе, яны все такія ж злобныя і гэтак далей. Гэты месседж, скажем, ён таксама падхоплены беларускай прапагандай? Так, пры сінхранізацыі беларуска-расійскай прапаганды
адбылося і падхопленне такога меседжа. І прычым я бы сказаў, што ён мае мэтай наступнае. Калі чалавек сутыкаецца з белым шумам, акрамя іншага, і не можа вызначыцца, дзе ёсць праўда, дзе няма праўды, бо яго закідваюць шмат якімі версіямі, і это робіць молниеносна такі потоп версій, яму ўжо робіцца, ну, уяўляе сабе, што праўда даведацца нельга, і таму я не буду і імкнуцца это зрабіць. Чума на оба вашых дома. І ў выніку адбіваецца ахвота шукаць навіны у тым ліку і ў незалежных медыяў, і таму дзяржаўная прапаганда ў Расіі і дзяржаўная прапаганда ў Беларусі такі прыём даволі часта выкарыстоўвае. Вось калі задумацца, навошта гэты прыём, маецца на ўвазе, якія палітычныя мэты ў тым, каб даказваць беларускаму народу, як кепска жывецца на захадзе, якія там все злобныя. Вось які ланцужок, я-то его уяўляю, но вот хочу, каб вы падзялілі сваёй версіяй, ланцужок разважанняў закліканы, ну, скажем, апраўдаць вось гэтыя все намаганні, гэтыя все сілы. Ну, насамрэч, тут некалькі розных праектаў працуе адначасова. З аднаго боку, мы ведаем, што паўсюль кепска, а ў Беларусі добра. Беларусь астравок стабільнасці. І вось, напрыклад, на адным з нядаўніх эфіраў я бачыў, як расказвалі, што ў Беларусі там, допустим, 3% бюджэту ідзе на ахову здароўя, і гэта вельмі многа, а у Украіне ці Францыі, здаецца, Францыі, спрачаюцца і выходзіць на дэманстрацыі, таму што вельмі мала ідзе на ахову здароўя 5%. І гэта не ўкладваецца быццам бы в адной галаве, калі гэта глядзець. Але разам з тым ніхто не глядзіць тэлебачанне так, каб гэта было вельмі актыўнае глядзенне. Тэлебачанне глядзяць пасіўна, і гэта даволі часта скрыня, якая нешта гаворыць, а не абавязкова да яе прыслухоўваюцца. Это один момент. А яшчэ самі па сабе высновы, якія робяцца, там факты фабрыкуюцца часам. Часам гаворыцца праўдзівыя факты, але высновы з іх робяцца тэндэнцыйныя, тыя, якія трэба замоўцу. Что говорить про пропаганду, коли Александр Лукашенко еще до 2020 года неодноразово казал, как Беларуси тратится больше, чем в любых іншых краинах, там на культуру, на адукацию и на здоровье. Достатково залезть в Google, взять любую таблицу, проверить, что это неправда. Что в Европе тратится больше, менавіта в лечении там 5% супроть белорусских 3%. И вось гэта на что различено? То бок на такого пассивного споживца, так? Высновы запамінаюцца, факты могуць не запомніцца. Это раз. А другое, калі людзі ўжо прывыклі, што немагчыма вызначыць праўду, то яны яе проста не будуць імкнуцца знайсці. І гэта рэальна працуе, бо калі мы не можам сказаць, былі катаванні ці не былі катаванні ў беларускіх пастарунках, бо мы атрымалі шквал рознай інфармацыі, калі мы не можам сказаць, ці, ну, не ведаю, ці леталі на месяц астранаўты, ці не леталі, бо мы ведаем шмат розных іншых версіяў, то ў выніку мы не давяраем фактычна нічому. Толькі тое, што мы можам памацаць самі, а гэта крышачку памяншае цікаўнасць чалавека і застаецца ў гэтым інфармацыйным пульхеры цікаўнасць толькі да пабытовых рэчаў. А да палітыкі там ці нейкіх важных дзяржаўных рашэнняў уже не такая цікаўнасць. То есть выпрацоўваецца нават не просто не такая цікаўнасць, а нейкая, ну, скажем, абурэнне, апатыя да вот этих тэмаў, што все яны там, вось, там няма нічога добрага, і гэта каб чалавек быў далей ад палітыкі, далей ад актыўнасці, далей ад сваёй грамадзянскай пазіцыі, в прынцыпе, ад любой. Ну, гэта такі прыём працуе. Белы шум, ён дае такі эфект. Але не заўсёды выкарыстоўваецца белы шум. Часам робяцца прапагандысцкія улоўкі. Вот, напрыклад, 17 верасня это вельмі разумная, хітрая прапагандысцкая улоўка, якая ставіць апанентаў Александра Лукашенка ў складанае становішча. З аднаго боку, адбылося аб'яднанне Беларусі ў адной дзяржаўнай адзінцы ў Савецкім Саюзе, а з другого боку, гэта быў пачатак вайны, і людзі, якія пачынаюць крытыкаваць Лукашэнку і кажуць, што нельга 17 верасня называць днём народнага адзінства, адразу трапляюць у распрацоўку як людзі, якія не з'яўляюцца патрыётамі Беларусі, што яны здрадзілі, яны працуюць па замове Польшы там ці штосьці падобнае. І гэта напрацоўвае, падтрымлівае той стэрэатып, які прапаганда і хацела навязаць. Пратэсты кіраваліся звонку, ну, у значнай ступені з Варшавы.
Самае цікавае, што калі вот мы абмяркоўваем і в сацыяльных сетках часам, дзе ну, людзі дэмакратычных поглядаў любяць перадрукоўваць, любяць перапошваць нейкія ну, выказванні тых жа прапагандыстаў. Вот мне здаецца, это ввогуле як бы нейкім неправільным, нецікавым. Але пры этом важна знаць, колькі людзей давяраюць гэтай дзяржаўнай прапагандзе. Я чуў лічбу дастаткова нерэдка нагучала каля 20%, наколькі вы можаце яе, скажем так, пацвердзіць. Глядзіце, каб рэальна давяраць лагічным даследаванням, трэба, каб яны праводзіліся рэгулярна, і тады мы можам ацэньваць дынаміку. Кожная атрываная лічба з аднаго даследавання, ну, яна нешта кажа, безумоўна, але можа выклікаць пытанні. Дык вось па медыасектару рэальныя сур'ёзныя даследаванні сацыялагічныя праводзіліся даволі даўно, і было б варта правесці новыя, асабліва пасля таго, як быў знішчаны партал Тутбай, ну і відавочна, што аўдыторыя кудысьці перанакіравалася. Это раз. То, што тычыцца даверу, то я бачыў падобныя лічбы, магчыма, яны адпавядаюць рэчаіснасці. Дзяржава паставіла такую урадавую задачу павелічэння даверу да дзяржаўных медыяў. Над гэтым спрабуюць працаваць, але асноўнае робяць акцэнт на тэлебачанне. І вот в этой дзяржаўнай праграме так і прапісана, што на тэлебачанні трэба рабіць асноўны акцэнт, і Лукашенко так казаў. А вось на шматплатформеннасць, на сацыяльныя сеткі, іншыя накірункі звяртаецца значна менш увагі. А это менавіта там, дзе дзяржаўныя медыі якраз моцна саступаюць. І ў гэтай сітуацыі мне падаецца, што з аднаго боку аўдыторыя бэбі-бумераў, то бок людзей, якія нарадзіліся пасля другой сусветнай вайны, вот у той першае пакаленне, яны глядзяць тэлебачанне, і хутчэй за ўсё гэта пакаленне ну, можна будзе ў нечым распрапагандаваць. А вось людзей больш маладых, а тым больш digital native, тых, хто ўжо нарадзіўся, так мовіць, з айфонам у руцэ, ім ужо гэтая прапаганда проста даходзіць толькі рэхам ад іншых і ускоснымі шляхамі, і вот для іх это будзе не вельмі добра працаваць. А вынік это... пераважна альбо агіду, альбо іронію. Безумоўна, але разам з тым, калі б гэта рабілася разумна, это магло бы захапіць і гэтую аўдыторыю таксама. І я тут скажу важную рэч, што вот эти 20%, ну, умоўны возьмем даверу да дзяржаўных СМІ, яны прыблізна карэлююцца, адпавядаюць рэйтынгу Лукашэнкі, які паводле многіх даследаванняў зараз і са жніўня 2020 года каля 25%, што цікава вельмі супадае. І гэта таксама вельмі адрозніваецца ад Расіі, дзе расійскім дзяржаўным СМІ давяраюць звыш 50%. Безумоўна, але насамрэч расійскія дзяржаўныя медыі, яны з'яўляюцца амаль манапалістамі на тэлебачанні, федэральныя медыа. Там адбылася зачыстка прасторы, і гэта рабілася цалкам свядома. Пасля вайны з Грузіяй расійскі цэнтр стратэгічных даследаванняў выступіў з такой заявай, што ліберальныя медыа стралялі ў спіны нашым жаўнерам. І таму это было абгрунтаваннем, чаму трэба памяняць сітуацыю, і тады адбыліся змены гаспадароў у расійскіх медыях, у іх мянялася рэдакцыйная палітыка, і тое, што раней мы ўспрымалі як ліберальныя медыа, сёння яны далёка не ўсе захавалі такі твар. Сталту газетару, лентару. Так, безумоўна. Ну і вось цікава, можа быць, апошняе пытанне, што вось гэтыя ну, умоўныя 20%, вы сказалі, што іх ёсць дзяржаўная задача павялічваць гэтую аўдыторыю, але як яны это робяць азаронкам? Я пра тое, што мне здаецца, вся гэта ну, такая трошкі, ну, скажем, рэзкая, скажем, мягка, асцярожна, каб не падабраць іншае слова рыторыка, яна можа толькі працаваць на гэты вузкі і даволі жалезны электарат Лукашэнкі, а яна не павялічвае гэты давер да гэтых СМІ. Мне вот спадабалася выказванне расійскага палітолога Дмітрия Арешкіна, што на штыках цяжка сидзець, але можна падсцеліць газетку. І вось у нас падсцелілі газетку, у нас прапаганда спрацуе на тое, каб павялічыць аўдыторыю, якая давярае кіроўнаму рэжыму, Александру Лукашэнку. І гэта робіцца не толькі праз медыа, гэта робіцца у тым ліку масавымі мерапрыемствамі і гэтак далей. Іншае пытанне, што все гэта робіцца ў такім савецкім стылі, што гэта абсолютно несучасна, это архаіка, але з-за таго, што это робіцца масава, з-за таго, што это робіцца амаль татальна, калі браць навучальныя установы, напрыклад, гэта ўсё роўна можа даваць нейкі эфект.
Дзякуй. Гостем сённяшняй размовы быў медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Што ж, на заканчэнне скажу, не давярайце маніпуляцыям дзяржаўнай прапаганды, глядзіце Белсат. З вами был Віталь Цеханкоў. Заставайцеся з Белсатам.